Святочную літургію у Свято-Петропавловскім соборы Гомеля узначаліў епископ гомельскі Жлобінскі Сцяфан. Сустрэць свята тут прыйшлі сотні вернікаў. Пасля молитвы многие из них спустились за хрестным ходом прямо до берегу раки Соч. Позвольте всех мне вас поздравить с праздником Крещения Господня, пожелать крепости духа, доброго здравия, благополучия, семейного счастья, успеха в вашем труде и милости Господней всем вам. Да хранит всех Господь вас на многое и благое лето. С праздником! Люди несли ў храм пустыя бутылькі, каб напоўніць іх святой вадой, якая па павер'і захоўвае свае гаючыя ўласцівасці не адзін год. Зрабіць яе запасы і акунуцца ў ваду хрышчанскую купель ішлі цэлымі сем'ямі. Дарэчы, у Гомелі сёлета вызначаны 4 месцы для купання. Зрабіць гэта можна і зараз не толькі каля кафедральнага сабора, але і побач з Преображенскім, Георгіевскім і Михайлаўскім храмамі. Дарэчы, купель на набярэжнай ракі Соч паддалася толькі самым адважным. Акунуцца трэба абавязкова тройчы у імя Айца, Сына и Святого Духа. Были и те, кто спознал это пачуццё упершыню. Впечатление очень хорошее. Для меня это был первый раз. Конечно, в бане теплее. Ну, сегодня прекрасный день. Спасибо Богу, что он мне позволил пуститься в эту купель. Искупался первый раз. Понравилось. В следующий раз приеду еще раз. Ощущение бодрящее. Освежающее. Каля месцаў купання дзяжураць выратавальнікі, медыкі і міліцыянеры. Побач установлены палаткі, дзе можна выпіць гарачы чай. Праўда, ў гэты дзень тыя, хто прыйшлі сюды, перавагу аддавалі святой вадзе, якая хоць і халодная, але ўсё ж па веры людзей прыносіць не толькі цялеснае, але і духоўнае здароўе. Ганна Кавалёва, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».